Традиційна ясмінова гарбата з нашого самого любимого і душевного заведення. Нарешті дома, після довгого і великого шпацира, я хочу вам адказна заявіць, што кожны чалавек, які жыве у рэгіёнах, дзе шэрая і холодная зіма, павінен сабе як можна часцей выцягваць на вуліцу, на шпацыр, каб зрабіць заветныя 10 000 крокаў мінімум. Гэта сапраўды нібыта мяняе твоё жыццё і твой стан. Трэба гэта рабіць як можна часцей, і я апошнім часам стараюся так рабіць і адчуваю сабе значна лепш у ментальным плане. Стопе. Добрай раніцы і добрага панядзелка. І добрага тыдня сабе жадаю. У мяне гатова каша. Для мяне гэта незвычайны сняданак, таму што я звычайна ем бутэрброды, канапкі, так? Як гэта па-беларуску? Растлумачце мне. Але я вырашыла, што мне патрэбна нейкае разнообразие. І вось я сабе прыгатавала. Выглядае недрэнна. Не ведаю, як на камере, але ўжывую выглядае добра. Нічога не зразумела, таму што гэта горача. Нядрэнна. Ягад трэба пабольш, і будзе бомба. Это что такое? А где серая зима? Щиро кажучи, бля, какой вкус? Булки? Нет,
студень дастаткова сонечны выдаецца. У адным з папярэдніх відэа я гаварыла аб тым, што мне патрэбна падцягваць ангельскую мову, і я працую над гэтым. Ведаеце як? Так от. Ну, типу. Калі я пачала глядзець ангельскамоўны контент, я зразумела, што у мяне ўсё ж такі няма застоя у развіцці маёй ангельскай мовы. Некалькі гадоў таму я не магла глядзець ніякі контент на ангельскай мове больш 5 хвілін, а зараз у мяне ёсць, я не ведаю колькасць, але дзесьці палова ютуба, якую я гляджу, яна на ангельскай мове. Я гляджу всякія влогі, трэвелы магу глядзець. Развіваю ангельскую мову, развіваю, мне здаецца, самую слабую частку сваёй ангельскай, гэта listening. Увогуле адчуваю, што я не проста так вытрачаю час на прагляд нейкіх влогаў, а я як бы займаюся нейкай сапраўды палезнай, сапраўды карыснай справай. Сёння на дворы не такое сонечнае, нават увогуле не сонечнае. Тому мы выбраліся ў лес, і як мінімум позна не вельмі часта можна у лесе дзе-небудзь наткнуцца на вось такія цудоўныя рэчы. Гістарычныя. Нейкі стары форт. Дарэчы, думаю, што гэта вельмі добрая, прыгожая сцежка для бега. І гэта знаходзіцца не так далёка ад нашага дома. Вось, можа, я яшчэ паспею зрабіць некалькі прабежак да пераезда. Вось, было б добра. Что это? Я не знаю. А, нет, звездочка это- просто. Это звездочка. Это не. Это не- Канец чарговага працоўнага дня. Я зараз збіраюся на невялікі шпацыр. Мне здаецца, не адзін раз, і я ўвогуле вельмі часта ў сваім жыцці гавару аб тым, што апошнія некалькі гадоў мне ўжо вельмі камфортна жыць зімой у шэрых вось гэтых рэаліях.
у мяне нармалёвы стан, у мяне няма дэпрэсіі і ўсяго гэтага. Але здаецца, што гэта ніяк не адмяняе таго факта, што жыць у такія часы ўсё роўна цяжка. Проста цяжка падымацца з ложка, кудысьці там выходзіць, нечым займацца. У мяне апошнім часам вельмі моцна збіўся рэжым дня. Гэта для мяне не вельмі свойственна, і у мяне даўно такога не было. Я не тое, каб пакутваю, але я планую, не тое, каб я планую, я буду ўжо сабе збіраюся рабіць нейкія крокі, каб гэта пафіксіць. Я тут яшчэ пачала чытаць дастаткова шмат, в сэнсе для мяне шмат. Я ўвогуле не тая персона, якая чытае кніжкі, але раз у год мне дае ў галаву нейкае прасвятленне, што мне трэба даведацца нешта аб гэтым свеце. І вось гэтыя веды звычайна я бяру ў кнігах. Вось зараз я пачала чытаць розныя кнігі, я паралельна чытаю 2. Буду фокусавацца больш на кнігах, чым на тэлефоне. Яшчэ няма поспеху ў гэтай сфере. Я і чытаю, і сяджу ў тэлефоне. І ў тэлефоне я сяджу нашмат больш. Хацела б гэта змяніць. Хачу вярнуцца да нармалёвага рэжыма жыцця, вось, і адчування сабе. Якая сітуацыя? Звычайна, часцей за ўсё, я набываю каву ў кавярнях, што азначае, што я набываю заўсёды спешалці, зерні. І я заўсёды вельмі задаваленая тым, якую якасць кавы я маю дома. Мне вельмі падабаецца тое, што я магу зрабіць сапраўды смачную каву дома. Пасля таго, як я была ў Албаніі, я вырашыла правесці эксперымент, таму што ў Албаніі я піла каву ў рандомных кавярнях, і мне заўсёды яна падабалася, мне было добра і смачна. І вось я прыехала да Польшчы, і калі скончылася маё зерне з кавярні, я вырашыла, што я больш не пайду ў кавярню, а я спрабую купіць каву ў супермаркеце. Спачатку я купіла Starbucks. Выпіла каву адзін раз і высыпала ўсё гэта ў смецце, выкінула, карацей, Starbucks гэта, я не хачу дакалёбвацца да Starbucks, але гэта мне здаецца рэч, якая проста не павінна існаваць. Так, ладно, Starbucks, канешне, павінен існаваць. Я не здалася, я купіла лавацу, і яна сапраўды значна лепш па свайму смаку, але ўсё роўна аказалася, што вось гэтае зерне у кавярні і зерне, ці там мільённая кава в супермаркетах, у супермаркетах, і смак вельмі адрозніваецца, але лавацу я вырашыла не выкідваць, таму што я некалькі дзён таму даведалася пра адзін лайфхак. Магчыма, для вас гэта не сюрпрыз, але гэта проста для мяне было нешта такое mind-blowing, карацей. Калі вы у не вельмі добрую каву дададзіце трохі лімоннага сока, яна стане значна лепш па смаку. Я рабіла так ужо некалькі раз, гэта сапраўды працуе, таму сябры, калі раптам
Не ведаю, ваша кава выдохлась. Я не ведаю, что там у вас с кавой дома. Спробуйте лимон. Пакуль хіпстери п'ють спешалті каву, ми набили собі квас. Меня невероятно радует той факт, что на сегодняшний день у Польши просто некий невероятный выбор кваса розного. Я столько кваса не пила, коли жила в Беларусі. До речі, вельми цікавий феномен. Я бачу такое перший раз у своем житті, хотя для Познані гэта нармалёва. Тут ёсць агромнае возера, і яго раз, наколькі я ведаю, у 4 гады асушаюць, і зараз гэты год, і гэта выглядае так. Карацей, самі паглядзіце. Тут павінна было быць возера. І яно вось такое доўгае, вялікае. Як старадаўняя нейкая зямля, такая патрэсканая. Ну, карацей, вось моя кампанія на гэты вечар. Дарэчы, гэтая свечка, гэта адзіная рэч у гэтай кватэры, якая робіць хоць нейкую утульнасць тут. Гэта ўжо 4-я кватэра у нашай эміграцыі, і мы ніколі, мне здаецца, абсалютна ніколі і нічога не рабілі ў кватэрах дзеля таго, каб зрабіць іх больш утульнымі, прыгожымі, карацей, для сябе. Вось, таму што заўсёды, калі пачынаеш думаць пра тое, што можна палепшыць, ты думаеш яшчэ аб тым, што табе ўсё гэта потом трэба прывесці ў першапачатковы стан. Мяне гэта пужае, і не хочацца гэтым займацца. І нібыта гэта было не так важліва, але ў гэтым годзе, у гэтай кватэры, мне здаецца, я адчула некую патрэбу ва ўтульнасці. Але з той нагоды, што мы будзем пераязджаць, я, дарэчы, пра гэта мала гаварыла, сэнс які. У нас все атрымалася з кватэры, мы яе набылі, мы неверагодна шчаслівыя і чакаем нашага пераезда, які адбудзецца 10 прыкладна ў канцы сакавіка, калі ўсё будзе добра і па плану. Вось, і там ужо, здаецца, можна будзе разгуляцца ў сэнсе усякіх. Увогуле, гэта будзе кватэра, якую мы будзем рабіць пад сабе, абсалютна ўсё, што там будзе, мы будзем рабіць так, каб нам падабалася, каб нам было прыемна там жыць. А сэнсаванне гэтага прыводзіць мяне ў неверагоднае захапленне, таму што гэта нейкае татальна новае пачуццё, калі ты будзеш жыць у кватэры, якая як бы твая. Што мы будзем з гэтым рабіць, я пакажу пазней, але пакуль мы туды не пераехалі, мы ўсё яшчэ працягваем жыць там, дзе мы жывем, працягваем насалоджвацца кожным днём, працягваем атрымліваць задавальненне ад кожнага дня і ад усяго, што ёсць вакол нас. І вам таго, сябры, жадаю. Часы ў нас зараз складаныя, яшчэ і зіма, але, канешне, мы павінны з вамі супрацьстаяць усім гэтым, карацей, зімовым дэпрэсіям, кавычкі бярэм. Шукаць для сябе цікавыя заняткі. Усё, што вам прыемна, вы павінны гэта атрымліваць, асабліва ў такія часы. Вось такая вось канцовачка будзе, карацей. Дзякую вам вялікі, што вы даглядзелі гэтае відэа да канца. Пабачымся з вамі ў наступных відэа.